Вітаю вас, сябры! У гэтым выпуску працягваем знаёмства з кнігай Міколы Маляўкі «Сядзіба або хата з матчынай душою». Сёння будзем весці размову пра Вялікдзень і яго сімвал яйка. У старажытных славян Вялікднём называлася веснавое свята ў гонар сонца, абуджэння прыроды і надыходу вялікіх дзён палявых работ. Адсюль і назва. Пазней хрысціяне пераасэнсавалі свята ў гонар Васкрасення распятага Ісуса Хрыста, сустракаюць свята ўрачыста, гатуюць багата смачных страў. Велікоднае яйка увасабляе ўяўленне народа пра творчыя жыццёвыя сілы прыроды. Па даўняй традыцыі на Велікдзень большасць беларусаў проста фарбуюць яйкі, а нашы продкі да гэтага свята стваралі яшчэ і пісанкі. Яйкі-пісанкі аздаблялі так. Вострым цвіком або шпількаю наносілі на шкарлупінку васковы ўзор і варылі ў шалупіне цыбулі. У месцах, закрытых воскам, заставаліся пасля на чырвонай шкарлупінцы білыя ўзоры малюнкі, галінка з лісцікамі, кветачкі, зоркі, розныя палоскі ды завіткі. Яйкі-крашанкі – гэта яйкі пафарбаваныя суцэльна, у адзін колер. А паводле ўспамінаў аўтара, мама клала ў гаршочак шалупіне цыбулі, залівала вадою і ставіла ў печ, на агонь. Потым у гэтым настоі варыла яйкі. Цёмна-чырвоныя, яны прыгожа глядзеліся на святочным стале і ў нашых руках. Фарбавалі яйкі таксама ў адвары з дубовай кары, настоі таполевых пупышак і крапівы. Велікодныя яйкі тады цешылі вока іншымі колерамі – карычневым, жоўтым, зялёным. Велікодныя яйкі некалі былі для нас дзяцей і забаўкаю, і цацкаю. Мы доўга дамаўляліся, каму трымаць яйка ў руцэ, а каму біць. Той, чыё яйка разбівалася, прайграваў і аддаваў бітку таму, хто перамог. Дзяўчынкі звычайна качалі яйкі, знаходзілі невялікі зялёны узгорачак. Дамаўляліся, каму класці яечка ўнізе, а каму выбіваць. Затым адна дзяўчынка прамаўляла: «Яечка, з горачкі каціся, да яечка ўнізе, з тым яечкам да мяне вярніся». Трэба было так скаціць сваё яйка, каб яно стукнулася аб яйка ўнізе. Выбітае яйка як прыз пераходзіла да ўдачлівай дзяўчынкі. Калі выбіць не ўдавалася, у гульню ўступала другая дзяўчынка. Перамагала тая з іх, якая першая выбівала ўсе яйкі. З павагаю адносьцеся да культуры і спадчыны нашага народа. Да сустрэчы ў новым выпуску.